ранку усім глядачам добраранка. Вітаем і віншуем усіх з першым красавіцкім, самым вясёлым днём, днём гумару і смеху. Сёння дазваляецца жартаваць, разыгрываць бацькоў і сяброў. Так што дзень абяцае быць цікавым і вясёлым. Кася, а дзе наш Лесік? А ён у экспедыцыю навуковую адправіўся вывучаць жывёльны свет Папуа Новай Гвінеі. Ого, і нікому пра гэта не сказаў? А яго толькі ўчора вечарам запрасілі. Вось ён і не паспеў нікога папярэдзіць. Ну, Лесік, ну малайчына. А як пра яго даведаліся, каб у экспедыцыю ўзяць? А вось пра гэта я нічога не ведаю. На жаль, не паспеў я ў яго інтэрв'ю ўзяць, але нічога, вернецца, пра ўсё яго распытаем. Кася, а чаго ты смяешся? Ага, поверыў! Ты ні ў якую экспедыцыю Лесік не паехаў. А я віншую цябе, Грышачка, са святам першага красавіка. Гэта быў розыгрыш. Сапраўды? А гучала вельмі праўдзіва. А, я малайчына. Добры розыгрыш у мяне атрымаўся. Не крыўдны зусім. Вось такімі павінны быць першакрасавіцкія жарты, каб ніхто не засмучаўся. А вось калі сур'ёзна, дзе Лесь? Калі сур'ёзна, я не ведаю. Прывітанне, сябры! Я вельмі рада ўсіх бачыць. Салют, Лесік, мы цябе зачакаліся. Добрага ранку, разумнік. А чаго спазняешся? У мяне вельмі важная справа. З-за яе і спазніўся. Ну расказвай хутчэй, што гэта за справа такая? Не магу, на жаль. Я вымушана адразу ж пайсці ад вас. Вы ж правядзеце добраранак без мяне, справіцеся? Ты справімся. Не хвалюйся. Ідзі, куды трэба. Не-не-не, постой, Лесік. Затрымайся на хвіліначку. Раскажы, што гэта за справа такая неадкладная? Добра, толькі на хвіліначку. Мне зараз жа трэба ў магазин. Куды? У магазин. У нас што, ежа скончылася, і ты не паспеў паснедаць? Не, мне трэба не ежа. А што, адзенне? Магчыма, і адзенне. З гэтым я яшчэ не вызначыўся. А вось новы абутак мне патрэбны дакладна і неадкладна. Цікава, цікава. І навошта табе новы абутак з самай раніцы? Таму што я падрос. Значна? За ноч? Атрымліваецца, што так. Менавіта за ноч і даволі значна. І як ты аб гэтым здагадаўся? Эксперыментальна. Учора ўвечары мне мае красовачкі былі яшчэ якраз. А сёння так ціснуць, што вы проста не ўяўляеце. Цэлы дзень мне так не вытрымаць. Таму прыйдзецца тэрмінова набыць новыя. Ой, лапкі баляць. А ты здымі свае красовачкі. Няхай лапкі адпачнуць. Давай я табе дапамагу. Ой, дзякуй, так значна лепш. Лесік, а з чаго гэта ты так нечакана падрос? Не ведаю. Я, вядома, марыў падрасці, але не думаў, што мае мары могуць матэрыялізавацца за адну ноч. А можа ты, Лесік, учора шмат кашы з'еў? Ад яе, кажуць, дзеткі хутка А растуць. можа, справа не ў кашы? А я адкуль ведаю? І не глядзі на мяне. Значыць, давай, Лесік, правядзем следства і зазірнем у твае красовачкі. Так, дык вось у чым справа. Так. Прымярай зараз. Ну што, так лепш О! будзе? О, значыць, гэта не я падрос, а мае красовачкі паменшыліся. Ну, нарэшце здагадаліся. Кася, так гэта тваіх лап справа? Так, маіх. Ты так хацеў вырасці, увесь час толькі пра гэта і гаварыў. Ну, гаварыў. Вось я і вырашыла пажартаваць, таму што сёння дзень смеху першага красавіка, з чым цябе і віншую. Ой, Кася, ну ты гумарыстка. Разыграла? Сапраўды, я паверыў. 1-1-0 на твою карысць, Кася. Яна і цябе паспела разыграць, Грыша. Так, паспела. Кася яна такая. А калі мы цябе ў адказ разыграем, жартаўніца? А у вас на гэта часу няма. У нас мультыплікацыйны перапынак. Ну, добры ранак яшчэ не скончыўся. Так, таму час у нас з Грышам ёсць. А пакуль сапраўды, давайце мульцік глядзець. Добрага ранку, сябры! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Хлопчыкі, а вы чаго не вітаецеся? Нявыхаваныя ці што? Дык віталіся ўжо. А, якія вы някемлівыя. Я хацела разыграць нашых гледачоў. Павітацца яшчэ раз. Ой, Кася, ну ты гумарыстка. Я такая.
Пасля дня народження і Нового году День смеху – моє любимое свято. Тому то я принулася так святочно. Жартуєш? Я заўсёды святочно апранута, тому тут мяне не подловить. А я і не збираўся цябе ловить. Я тебе комплимент зрабіў. Толькі вось у тебе нейкая нітачка на спадніжцы. Дай здыму. Грыша! Ай-яй-яй-яй! Что ты робишь? Спыніся зараз жа! Не бойся, Кася, мы просто пожартовали. Покуль ты мультик глядела, мы тебе катушку с нитками подкинули. Вось яна. Так что с твоей сукенкой все в полном порядке. Это был розыгрыш. С днем днем смеху, смеху, Касечка! Ну все, признаю, розіграли. Але і я зараз придумаю, як вас яшчэ разыграць. Кась, давай спынимся. Я вам лепш некалькі цікавых фактаў про смех расскажу. Сур'ёзных фактаў. Вельми серьезно. А что, про смех магчыма гаварыць сур'ёзна? Смех это вам не жартачки. Ёсць нават навука, якая вывучае смех. О, Цікава, ніколі про такую не чуў. І як яна называецца? Гелатологія. А вы ведаеце, калі чалавек упершыню засмяяўся? Не, не ведаем. Вучоныя лічаць, што ў нашых самых далёкіх продкаў вызывалі смех тыя суродзічы, хто першым падняўся з 4 канечнасцяў і пачаў хадзіць на дзвюх. сапраўды яны, напэўна, выглядалі няўклюдна і часта падалі. І гэта глядзелася камічна. Успомніце, сучасныя клоуны ў цырку таксама часта падаюць, каб насмяшыць гледачоў. Цікава, а што яшчэ ты пра смех ведаеш? Што 100 гадоў таму смяяліся часцей, чым зараз. Ой, людзі сталі больш сур'ёзнымі. Акрамя дзяцей, яны смеюцца ў 20 разоў больш за дарослых. А мне здаецца, дзяўчынкі смяюцца больш за хлопчыкаў. Пра гэта твае навукоўцы не ведаюць? А вось і ведаюць. О! Сапраўды, жанчыны смеюцца больш, але мужчыны больш жартуюць, выклікаюць смех. Вось такія мы. Вядома. Напрыклад, у кожным класе ёсць свой жартаўнік, і гэта абавязкова хлопчык. Ага. І мне здаецца, што сярод прафесійных гумарыстаў больш мужчын. Правильно, 10 за назіральнасць. Лесик, а ты не жартуеш? Не, гэта сапраўдныя сур'ёзныя факты. Вось і хопіць на сёння сур'ёзнасці. У дзень смеху давайте лепш мультик паглядзім. Думаю, ён таксама будзе вельмі смешны. Ага. Смешны добры ранак сёння атрымаўся. Які і павінен быць у дзень смеху. Сябры, надышоў час адпраўляцца ў садкі і школы. Але не забывайцеся, што можаце сёння разыграць сваіх бацькоў і сяброў. Толькі не крыўдна. І яшчэ абавязкова развесяліце тых, хто ў дзень смеху чамусьці вырашыў сумаваць. Так-так. І не забывайцеся, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым добраранку! Не праспіце. А напрыканцы праграмы для замацавання святочнага вясёлага настрою яшчэ адзін ранішні мультфільм. Так. Весёлы!